Я спадзяюся, гэты вечар будзе прыемным для вас і запамінальным, што у вас адбудзецца прыемнае знаёмства з сучаснай беларускай літаратурай, і вы адразу пасля этой сустрэчы бежыце ў кніжныя магазины, каб купляць кніжкі Владимира Некляева, Леонида Дрянько-Майсюка и Эдуарда Акулина. Ну и вядома ж, заскочыце по дорозе на пошту, каб подписаться на часопіс «Дзеяслоў». Я хотел бы, каб на нашей встрече отбылася такая мини-презентация не только литературы увогуле, але и часопіса, на які, як я уже сказал, можно подписаться в любым поштовом отделении. Наш часопіс самый молодый в Беларуси. У вас тут зараз 10 годов, я думаю, что это нам аванс своеасаблівы. Часопісу только 5 годов исполнилось. Другие юбилеи у нас еще напереди. Мы возникли только в 2002 году. Вышло 30 номеров. Мы заховали парадковость. Вот так, на вот опошний номер, 30-й. Выходит 6 номеров на год. И в каждом номере вас чекає зустріча з сучасною белорусской литературой. Тому я даю слово зараз постоянному автору «Дзеяслова», поэту Леониду Дрянько-Майсюку. Рассказывать поцелунками готовы тебе до раницы про хараство, бо поцелунки — гэта тыя словы, дзе літары складаюцца ў святло. Як і Верлен, Гарун хацеў з дзявочых вуст пачуць сваёй надзеі бедны спеў, і я таго ж хачу. Дзяўчынка, перш чым прачытаць, паабяцай найперш, што я змагу пацалаваць цябе за гэты верш. Шестиклассницы, для вас колыханка. Два медведики спать захотели, пачалі рыхтавацца да сну, под сосной першы выбраў пастелю, а другі дык полез на сосну. Баю-бай, под страхою ночною першы спіць, а другі не засне. Баю-бай, трэба спать под сосною, бо ніяк не заснеш на сосне. Першы сніў под сосной пра маліну, бо разумным мядзведзікам быў, а другі, абхапіўшы галіну, спаць не спаў і нічога не сніў. Баю-бай, под страхою ночною першы спіць, а другі не засне. Баю-бай, трэба спаць под сосною, бо ніяк не заснеш на сосне. І каб сон пра маліну прысніўся, і каб хто не спалохаў яго, неразумны мядзведзік спусціўся да разумнага сябра свайго. Ёсць нешта польскае ў табе, таемнасць тая, непадуладная Міцкевічу самому. Я разгадаць яе не дам нікому, аднак і сам ніяк не разгадаю, і не спрабую нават, не жадаю, і ведаю да смерці маладому, як добра быць, калі вартуюць стому подсвечнік бронзавы і свечка залатая. Таемнасць, маладосць, бальзам адзіны, адзіны для мужчыны і жанчыны, які дапамагае не старэць, але мацней жаданне піць і плакаць, крыштальны туфлік твой мяняць на лапаць, і ні сяброў, ні ворагаў не мець. Шестиклассницы, зрабіце вот так. Вот так. Вот, трымайце ушки. Колькі бывае мужчын у жанчыны, колькі бывае жанчын у мужчыны, ведаць павінны, відаць, Месаліны, і Дон Жуаны ж ведаць павінны. З той пракаветнай біблейнай часіны, як Бог свае рукі вымыў ад гліны, мала адной для мужчыны жанчыны і аднаго для жанчыны мужчыны.
Ведаеце, які я верш прачытаў? Зараз я вам прачытаю. Я вам, калі вы так трымалі, я чытаў вершык. Бегла мышка по дорожцы, подарунок несла кошцы, не сметану, не оладки, а пшеничные зернятки. Кошка есть их не умела, мышку съесть и захотела, а пасля поразважала, с мышкой той посябравала. Про учинок мудрой кошки хай подумают хоть трошки и дорослые, и дети перед тым, як нешта з'есці. Ёсць цудоўны часопіс «Дзеяслоў». З вуснаў празаіка і галоўнага рэдактара гэтага часопіса Барыса Петровича імя «Дзеяслоў» ужо прагучала. Вось. У гэтым часопісе я друкуюся, гэты часопіс я чытаю. Дзеткі, песенька жабы ад імя беларускай жабкі. Детки золотые, каб не сталася бяды, то патрэбна, каб жывыя жабы поўзалі заўжды. А як зробіце благое, жабу кинете под нож, праз дурноце праз такое вогненны пальецца дождж. Каб добра было даволі, і з добром дабрэлі, каб не чапайце вы ніколі, не чапайце, детки, жаб. Бо інакш у вашым лёсе жабін застанецца лёс, і бародаўка на носе сядзе большая за нос. Песенка разумной вороны. Я разумная ворона, лепшай птушки не бывае. Я без картак і талонаў хлеб надзёны здабываю. Добра ведаю я, карр, дзе рубель, а дзе даляр. Я разумная. А трэба, калі страх, які адчую, дзеля выгады і хлеба перакінуся ў дурную. Добра ведаю я, кар, дзе гандляр, а дзе махляр. Як не маю свежаніны, дык мярцвячанай жыўлюся, 100 гадоў, як дзень адзіны пражыву і не стамлюся. Добра ведаю я, кар, дзе таварыш, дзе спадар. Дзеткі, а калі вы разгорнеце тлумачальны слоўнік беларускай літаратурнай мовы, 5 том, то на літару Т можете прачытаць такі артыкул «Трусагадовец». Гэта, дзеткі, спецыяльнасць. Гэта чалавек, які гадуе такіх свойскіх, якія ў клетачках сядзяць, такія маленькія, цёпленькія, пушыстыя звярочкі, так? І людзі, якія займаюцца іх гадоўлей, называюцца трусагадоўцы. А ёсць тыя звярочкі мясныя, ёсць пушныя, а ёсць мяса-шкуркавыя. Это самыя лепшыя. Дык вось песенька ад мяса-шкуркавага труса. У клетцы хоч, а ці не хоч, а ўсё адно быць давядзецца. У клетцы я и день, и ночь, и добра мне живется у клетцы, бо не болит мне голова. У клетцы ж усяго загуста ляжыць зялёная трава, ляжыць и морква, и капуста. Трусагадовец вам любы про тое скажа и заўсёды, что не абыя там рабы, а мяса шкуркавай породы. Хто б не кормил, Кастусь, Петрусь, як толькі кіндзюшок напоўню, тады люблю я Беларусь усёй трусінаю любов'ю. Зараз я хочу дать слово поэту, лауреату Державной премии Беларуси Владимиру Николаеву. Колос, Купала, у гуках імённых люлянку я чую, якую мне маці калісьці над светлай калыскай спявала. Колас, Купала, мелодыю мовы славянскай я чую, той мовы, якую агнямі палілі, ды з попелу феніксам птахам яна паўставала. Колас, Купала, я чую ім звонкія гуслі і гулкасць той сілы, якая ў былінах сівых гусляроў ракатала. Колас, Купала і годнасць
народа, что гордо жила им и кленчить пред ворогом не дозволяла. Колос купала, подобный на словы замовы, імёны, якімі паэтаў сваіх Беларусь называла. Колас купала, і грозна, сурова гучала іх слова, калі над зямлёю войны нависала навала. Колас купала, и оно уздымала дозоров, и у нетры земные кидала. На вечные веки ветры намяли курган вашей славы, народной земли. Поэзия колос купала. У барановичек снег, про здоровы змеи, ровный, низкий, долгий бег. Белые завеи, а нікого тут нема, хто для сердца любы, ды забытое имя вышептали губы, и забытый твар узник, привидно, да рання у окно, глядел двойник юного кахання, стуль яно на тым боку змушеной разлуки на растайным скрозняку простилала руки и шептала стулья нос небыцця, и шептала з немоты, з небыцця, з нябыту, да каго ж вярнуўся ты, калі ўсё забыта да цябе. А зваўся я так, каб не пачула ни чужая, ни своя, что со мной заснула. Верш такі апоэль гісторыю. Я нарадзіўся у заходняй Беларусі. Ёсць такое мястэчка Крэва. Ну, кто вучыць добрую историю по веды, там в 1385 году была подписана так званая Кревская уния. Да, после подписания якой Ягайла Беларус стал, впервые в истории Беларус стал польским королем. Да? Женился на Ядвизе. Ну и после было то, что было. Так вот, я вырос под стенами этого Кревского замка. Ну, стенами их уже было назвать тяжко. Это руины, але тым не менш. Вось там вельмі шмат пазаставалася зброі яшчэ з тых часоў, з 14 стагоддзя, але найбольш было з часоў вайны, і найбольш было з першай вайны, бо там 3 гады стаяў фронт. Просто пополам вёску дзяліў фронт. З аднаго боку стаялі рускія войскі, з другого боку стаялі немцы. І мы, калі былі малыя і гулялі ў вайну, мы не з рагаткамі там нейкімі драўлянымі пікамі, у нас усё было. Ну, сбирали по блиндажах, там, по землянках, гранаты у нас были, стрельбы, пистолеты, ну все, весь арсенал, який может быть на сапраўднае войска, мы имели, и вельмі шмат было, ну, того, что непозбежно в таких воронках, зброя взрывалась, там стреляла. Ну, вось верш про гэта, який называется «Кажух», вось успомин с тых пасляваенных годов. Я вырастал з дзіцячых апранах, хутчэй, чым травы мне лета вырасталі, ды не ў дакор, за рост не па гадах, абновы мне ў гады ўрады спраўлялі. Ну што пашыеш з лахманоў вайны, якія ў вёсцы зрабаванай грошы? А дзед бухторыў, поліўка, бліны, хорошая яда і рост хороший. Як не зіма, так звыклая бяда, што апрануць, каб халады агораць. Маўчаў я злосна, добрая яда у Лёнькі старшынёвага не горай, але у Лёнькі новенькі кажух. Але у мяне палаплены кажух, а Лёньку на зіму спраўляюць новы. Дед уздыхаў, дед пераводзіў дух, казаў: у Лёнькі бацька невясковы і старшыня, з тваім не параўнаць. Кілаў яго, злаваў я, сквапны, хіжы, а старшыня дык могуць заўтра зняць. Ён рыжы, п'е, у нас не любяць рыжых, ім шчасця чорт варожыць на ражнах. Алей вядьмяк лье, алей ему масленку. Патроны мы шукали у блиндажах, и тут лимонкой и забила Леньку.
Ягоны бацька з п'яных слёз апух, а вечарам памінкамі дабіты прынёс да нас пад пахаю кажух і кінуў на. Хоть не табе пашыты, я закрышаў, я ўрос плячыма ў печ, да кажуха баяўся дакрануцца, сусед прасіў: возьмите, гэта ж рэч, возьмите, людцы, ну возьмите, людцы. Знямеў мой крык, паплыў у вочы змрок: адчуйся ты, суседа ў спіну білі, а ён сваё хороший кажушок, прымерайся, на выраз лёньку шылі, табе бадай, што будзе ў самы раз, ты ўзяўся ростом, вунь які ты выйшаў. И белый свет передо мной погас. Дед плакал ранком. Малайчина выжил. Я выжил. Мне хапая апранах, грукожить по годах, грукожить по мостах, годов вагоны. Я помню Леньку. Я у ягоных, я в жахливых снах на кажуху. Лятаю я на ягоным, и Ленька мне з міжзорных завірух: стой далечы, што назвы ўжо не мае, аддай крышыць, аддай, аддай кажух. І з кожным сном бліжэй ён падлятае. Але найлепшае ўсё-таки, што створана ў беларускай літаратуры, это Караткевіч, Быкаў, Барадулін. Это сапраўднае. Я даволі добра ведаю сусветную літаратуру еўрапейскую, и вам могу сказать насамрэч, что на сегодняшний день тое, что створано в сусветной литературе на белорусской мове, абсолютно не горший ўзровень за тое, что створано там у Франции, ці в Англии, ці где загодно, у Швеции. Это вельмі высокий ўзровень. И он, як не дзіўна, не глядячи на тыя варункі, у якіх беларуская мова и литература сёння існуюць, усё падымаецца вышэй і вышэй, нібыта насуперак тому, что адбываецца, нібыта вот некая поставлена боская задача выжить и застаться у наступных поколений. Але все, а сама литература ствараецца даволі выпадкова. Вот я сяджу в Варшаве, там п'ю каву, и раптом поднимаю вочы и гляджу вуліца, на якой я сяджу, называется вуліца Варшавской битвы. И тут я вспоминаю всю историю, значит, вот этой Варшавской битвы, да, это коли Тухачевский, значит, под Варшавой, да, вот пораза Червоной армии, они не взяли Варшаву. И по сутности эта битва вырашила лёс Польши после революции в России. И самое для меня дивное было, когда я знайшоў в архивах, что с польского боку, так? С польского боку, ну, зразумела, поляки билися, а с русского боку бился так званый 18-й Омский полк. А гэты 18-й Омский полк укомплектованы был на 90% белорусами. Значит, выходит, что с того боку, а там был польско-литовский, так званый польско-литовский полк, так само укомплектованы заходними белорусами. Они писались поляки, але этого з Новогрудка, с Крева. Белорусы бились с белорусами на смерть. Одни бились за поляков, другие за русских, а сами за себе. Просто отдали кровь. Так вот, а вот это, значит, улица Варшавской битвы, это верш. Зеленая вода зеленая, спевая в застолье сябрына хмельная, что мая пригоду, бо мая нагоду. Сегодня день битвы 20-го года, Варшавская битва 20-го года, скрывавлены шабли за счастье народа, посекли налево, посекли направо, шарга за тобою, Паненка, Варшава, железной рукою до счастья тутейших, танцуя на белом коне Тухачевский, 4-1 его перевага, не лічачи моцей червоного стяга, а стяг бел-червоными шиї ніякі, якая там Польша, якія поляки, а тыя, якія на смерть тут повстали, чего не даруя пилсудчикам Сталин. Не, кроў гэтай битвы не хутка астыне, наполнится роў до краёў у Катыні, продасць яшчэ Сталин варшаўскіх паўстанцаў, припомнится ўсім тухачеўскага танцы. А сам командарм, что не зная про гэта, які зваяваць яшчэ марыць паўсвета чырвонаму сцягу, аддаўшы ўсе сілы ўжо недалёка да краю магілы. О, колькі пабітых,
огнем и вихурой полила их революционная бздура, жили б, дык спевали б зеленая вода на улице битвы 20-го года, где их поминая у застольни, спевая, сябрына хмельная, усям молодая, якая не зная, что свет заливая, раз по раз, то кровь, то вода зеленая. Вот эта книжка, это пошняя моя книжка, называется она так. И тут есть поэма такая, называется «Полонез». Это цалком такая лиричная поэма. Вот уступ до этой поэмы. Бывай, Яблонская, бывай, пробегла в осень по фольварку, и графика такая у парку, хоть парку раму забирай, бывай, Яблонская, бывай, я застаюся поза рамой картины, что праз дождь видна рояль, камин, и ты одна, стомленная любовной драмой с бокалом белого вина, а пошний раз пригубить дай заторгни, на картине шторы я кину твой пекельный рай, гругот шел ночи, пояс скорый, бывай, Яблонская, бывай, не стал бокал, на самый край светлой тень, дрыжать под манной еще разрывисто, туманно, целуй руки, ясно, панна, бывай, Яблонская, бывай, от клавиш рук не отрывай, у свете, где вещит железо, пронизливо гучить нехай, аккорд топошний полонеза. Бывай. Ну все, бывайте. Я думаю, нехай лепш гучаць сёння вершы, хай гучаць песні, і таму я хочу даць слова Эдуарду Акуліну. Часопіс «Дзеяслоў» не толькі самы малады беларускі часопіс літаратурны, але яшчэ і самы мабільны часопіс на Беларусі. Напрыклад, тут, у Барановічах, мы ўжо выступаем, вы думаеце, які раз? Часопісу «Дзеяслоў» 5 гадоў, і вось у 5-й раз мы у гасцях у барановічскіх чытачоў. І гэта, не ведаю, як вам, чытачы, але нам вельмі па душы, гэта нам вельмі падабаецца. Сёння мы ўжо сустракаліся са студэнтамі вашага універсітэта, спадзяюся, што і вы, нехта з вас стане студэнтамі Барановічскага дзяржаўнага універсітэта. Вось, учора, напрыклад, я вярнуўся адразу з 2 гарадоў, дзе таксама адбыліся дзеяслоўныя сустрэчы. У Барысаве быў і ў Маладэшні. А пазаўчора я выступаў у Новаполацку. І паўсюль мы гаварылі пра дзеяслоў, і паўсюль мы гаварылі пра беларускую паэзію, пра беларускую песню. Пра гэта мы будзем гаварыць і сёння. Але падчас гэтых сустрэч я крышку згубіў свой голас, і таму я хацеў бы, каб вы мне дапамагалі спяваць. Добра? Зараз я буду спяваць песню нават не сваю. Гэта песня галоднага беларускага ваўка, якая выйдзе ў бібліятэчцы часопіса «Дзеяслоў». Леонид Васильевич Дралько-Майсюк, як юбіляр, будзе выконаць функцыю дырыжора. Дзяўчаткі будуць падпяваць хораша, прыгожа, меладычна, а хлопцы, асабліва вайскоўцы, будуць падбываць у-у-у. Добра, дамовіліся? Спачатку хлопцы, а потым дзяўчаткі. Правильно, Леонид Васильевич? Вышли все мои запасы, а на уме одно, что ни мяса, ни килбасов я не ел давно. Я не шкодный волк, я голодный волк. Я не шкодный волк, я голодный волк. Пошкодуйте не бараку, плачу як ягня. Съел бы я вола собаку, съел бы я коня. Бо я не шкодный волк, я голодный волк. Я не шкодный волк, я голодный волк.
хлеб. Шлите ежу мне за мора, каб не спруцянеў, бо я не шкодны воўк, я голодны воўк. Я не шкодны воўк, я голодны воўк. Я хочу зараз прочитать верш памяти мамы, які называется «Аве Мария». Час прийшов за грахи виниться, память палить гады на тло, ды часцей стала мама сниться. Не сама, а яе святло. Мне на гэта святло молиться, покуль будзе мой шлях веден. Мама, имя твое святится, хай сёння доскону дзён. Гэта ж ты мяне нарадзіла, што змагла, то ў жыцці дала. Ты і ёсць для мяне радзіма, не прывыкну казаць была. Родны брат моей жонкі, Алесь Карненька, прайшоў Афганістан. Туды ён пайшоў маладым, прыгожым, вясёлым, 18 гадоў, а назад вярнуўся двойчы параненым, з перакуленым паглядам і абсалютна унураным у сабе. І толькі праз 10 гадоў у спавядальнай размове ён раскрыў перада мной душу, і, як вынік гэтай споведзі, напісалася балада пра незапаленую свечку. Быў вечар калядны, затканы завей, чаканне, сябры, стрэча, ды раптам пачуў я ў сабе ў царкву: схадзі і пастаў свечку. Якая царква, я там вечнасць не быў, каляды, святы вечар, ды голас знутры мяне зноў паўтарыў: пастаў у царкве свечку. Я кінуў усё, я паехаў у храм, дзе ў слова сплыла рэчка, і свечку купіў, і падаў жабракам, хрысціўся і ставіў свечку, ды свечку маю нібы хтось патушыў. Адчахла ў душы вера, шаптала бабуля мне: многа грашыў. Хрысціся, спрабуй ще раз. І я спрабаваў на Міколы абраз, жагнаўся як след тройчы, ды зноў мой свечкі агеньчык пагас. І я апусціў вочы, і я азірнуўся назад у сябе. Пустэльня, Афган, горы і крыж мой адзіны, аптычны прыцэл. І Бог мой сухі порах. Я плакаць хацеў, ды ў воку сляза застыла густым воскам. І раптам пачуў я архангелаў спеў, і голас вышынь боскі. Я доўга чакаў, але ты не ішоў, згарэў не адзіны вечар. Ты мог бы згубіцца, калі б не знайшоў сягоння сваю свечку. Не бойся, пакайся і зноў запалі, лягчэй на душы стане. І тут я заплакаў, як плакаў, калі мне сэрца Афган раніў. А свечка, яе я забыў запаліць, спяшаўся спаліць слёзы. А свечка моя у нябёсах гарыць, дзе зорак алтар боскі. Вось на гэтым высокім боскім алтары асабіста для мяне гарыць, не дае згубіцца ў гэтым жыцці, вядзе за сабой зорка Максима Богдановича. Зорка Венера. Дарэчы, учора, 9 снежня, я спадзяюся, што вы пра гэта памятаеце, мы святкавалі 116 гадоў з дня народзін Максима Богдановича, якога я лічу за свайго духоўнага настаўніка. Таму што свой першы верш я якраз напісаў у 6 класе, але, на жаль, напісаў яго па-руску. А толькі ў 8 класе, калі я дакрануўся да несмяротнай паэзіі Максима Богдановича, я даў сабе слова пісаць толькі на роднай мове. Як гэта рабіў Максим Богданович, калі жыў у Ніжнім Новгарадзе, калі жыў у Ярослаўлі, за 1000 кіламетраў ад бацькаўшчыны. Я 11 гадоў адслугаваў светлай памяці Максима Богдановича, калі працаваў у Менску загадчыкам дому-музея паэта, які называецца «Беларуская хатка». У гэтым доме Максим правёў свае перадапошнія паўгода жыцця. У гэтым доме стварыў 2 шэдэўры беларускай патрыятычнай лірыкі: верш «Пагоню» і паэму «Страцім лебедь». І гэты дом стаўся адлётным гняздом нашага Страціма Лебедзя
у ягоны апошні жыццёвы вырай. У далёкую Ялту, на бераг Чорнага мора, адкуль паэту так і не суджана было вярнуцца назад на радзіму. Натхнёны Максімаю паэзіяй, натхнёны ягонай пагоняй, першыя радкі якой гучаць так: «Толькі ў сэрцы трывожным пачую, за краіну радзімую жах, спомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях». Я напісаў свой варыянт пагоні. Гэта сервента, гэта песня на ваяцкі лад, у якой я пастараўся увекавечыць, уславіць нашых беларускіх ваяроў і ў тым ліку нашых беларускіх рыцараў, якія ваявалі і перамаглі ў бітве 1410 года, яка называецца бітва пад Грунвальдам. Правильно. Дарэчы, калі я гэту песню выконаў у віленскай беларускай гімназіі, Вільня — гэта старажытнае сэрца нашай краіны, то калі ўзяў першыя акорды, усе навучэнцы гэтай гімназіі пачалі мне падпяваць. Я замаўчаў, а яны спявалі маю пагоню. Для мяне гэта была вяршыня майго творчага шчасця. Пагоня! Прыземістыя коні і ржуць пад седакамі, трапечасцях з пагоней над Вітаўта палкамі. Яшчэ забраў зняты і меч не затупелы, патрапіць праміж латаў, яшчэ не мецяць стрэлы, патрапіць праміж латаў, яшчэ не мецяць стрэлы. Пагоня, ляціць пагоня, і коні хрипят наўзрыд, пяют наўзрыд, а воля на ратным полі мільгнула між лесу цік, а ў сонечным бязмежы лунае горда бусел, як сімвал незалежнай, свабоднай белай Русі. Яшчэ забраў зняты і меч не затупелы, патрапіць праміж латаў, яшчэ не мецяць стрэлы, патрапіць праміж латаў, яшчэ не мецяць стрэлы. Пагоня, ляціць пагоня, і коні хрипят наўзрыд, пяют наўзрыд, а воля на ратным полі мільгнула між лесу цік. Пагоня, гоня, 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 полем ляціць, і коні, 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 коні плачуць наўзрыд, а воля, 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 воля глядзіць. Мільгнула між лесу цік, мільгнула між лесу цік. Дякую. Вось з шасцікласнікамі мы ўжо пазнаёміліся, а цяпер я хацеў бы, каб паднялі рукі, зрабіце мне такую ласку, дзесяцікласнікі. Дзякуй. Гэта самы мой любімы клас, таму што менавіта ў 10 класе я першы раз закахаўся. Прыйшоў 1 верасня 1979 года на лінейку, убачыў яе і назаўсёды патануў у блакітным віры яе вачэй. Ведаеце, не верце нікому, што першае каханне заўсёды нешчасліва. У маім жыцці атрымалася па-іншаму. Першае каханне стала адзіным у маім жыцці, таму што потым я ажаніўся з гэтай дзяўчынай. Але ведаеце, дзяўчаты, каб так атрымалася і ў вас, трэба ад першага спаткання да першага пацалунку вытрымаць дыстанцыю, хаця б у паўгода. Таму што першы раз я пацалаваў сваю будучую жонку 11 сакавіка 1980 года. У палове 11 вечара. І затое на ўсё жыццё запомніў гэты дзень, гэты вечар і гэтую гадзіну. І кожны год 11 сакавіка, так ужо атрымалася, і 8 і 11 я сваёй жонцы ў гэты дзень дару чырвоную ружу, як сімвал свята першага пацалунку. Я хочу вам зараз пачытаць некалькі вершаў на тэму кахання, таму што я ведаю, што многія з вас ужо кахаюць або каханыя. Вось, напрыклад, верш якраз напісаны недзе блізка ад той пары, калі я ўпершыню убачыў яе.
Навальничная, юная, смелая, с неслухмяной залевой кос, за пяшоту мою неумелую ты платила мне сребром слез, ветер золки той давней осени нам килим из листя стялил, ослеплены дагэтуль поўнями яцнотливых грудей твоих, да библейскую, Евой грешную ты выходишь из полночных снов, моя самая-самая першая мара, песня, журба, любовь. До речі, як ви зрозуміли, поети-барди – це ті, хто пишуть і вірші, і пісні на свої вірші. Ось я за своє творче життя написав каля 50 таких пісень. Саме лепше з їх увайшли ось гэты компакт-диск, який називається «На початку була пісня». Нехто мне запярэчыць, неправда. Насамрэч на пачатку было слово. А я заўсёды тлумачу назву гэтага дыска. Мне здаецца, што калі Господь Бог ствараў нашу зямлю, калі ён убачыў тое хараство, якое выйшла з-пад ягоных рук, ён проста не мог гэта рабіць у абсалютным маўчанні. Ён спяваў ад асалоды над зробленым. Як заўсёды гэта раблю я, калі спяваю пра жанчыну і пра каханне. Але каханне з узростам мяняецца, асабліва, калі ты ўжо 23 гады стаміўся прызнавацца ў каханні. Вось таму я хачу вам пачытаць верш пра каханне вось у такім узросце, у якім мы да вас прыехалі. Ва ўзросце паэтаў ад 40 до 50 гадоў. Закахацца, як у 15, не зважаючы на ўзрост, і да раніцы цалавацца, салаўём раздзяліўшы плёс, закахацца бы ў неба ўзняцца, млечным шляхам блукаць між зор, і да раніцы абдымацца, як з натуршчыцай Сальвадор. Закахацца, як у юнацтве, я наўрад ці ўжо змагу, бо каханне лічу за працу, а калісьці лічыў за цуд. Ну і як доказ таго, што каханне насамрэч гэта цуд у любым узросце, я хачу вам на развітанне праспяваць песню, якая называецца «Позна». Мараль гэтай песні адваротная. Ніколі не позна кахаць. Давайте напрыканцы так поаплодируем, а то вы меня сбили просто с ритма. Добро? Восіньскі праспект, лісцяў жоўты плед, на зяблых клёнах дагарае. Восіньскі праспект, памяці канспект, нам перапісаць не выпадае. Позна цябе сустрэў на шляху, позна жыць як раней не магу. Позна нам крылы Бог падарыў, позна вучыцца лётаць без крыл. Восіньскі сюжэт, муза і паэт, и дожди размыли небо просит. Восіньскі сюжет, памяти конспект, нам пераписать, нам пераписать, нам пераписать не удалось. Позна цябе сустрэў на шляху, позна жыць як раней не магу. Позна нам крылы Бог падарыў, позна вучыцца лётаць без крыл. Позна вятры услед нам крычаць, позна вучыцца ў осені кахаць. Позна нам крылы Бог падарыў, позна, позна, ты не магу жыць
прогучали знаковые имёны сакральные для белорусской поэзии, для белорусской истории. Якуб Колас, Янка Купала, Максим Богданович. Асабіста для мяне гэта і ёсць наша святая беларуская троица, Отец, Сын и Святый Дух белорусской поэзии. Я думаю, что у сёлетні юбилейный год и для Дзяслова, и для Янки Купалы, и для Леонида Дранько-Масюка тут, в этой зале, повинна прозвучать песня, присвяченная нашему гениальному поэту Янку Купалу, чье имя, вот гэтыя два слова, Янка Купала, гучаць як код беларускай нацыянальнай неўміручасці. Давайте будем спевать разом. У припеве есть как раз гэтыя словы «Янка Купала». Только проспеваем так, каб запомнилась эта песня нам вельмі надолго. Амаль что так, як подписны індекс часопіса Дзяслов. Добра? Добра. Запытайся у хмурых нябёс, у анёлаў, што спяць на аблоках, беларускі, хто выплакаў лёс, хто пражыў і памёр так высока. Многа ці мала дзён мінавала, гаснуць нічы на вадзе. Янка Купала, Янка Купала, Янка Купала ідзе. Углядзіся у вочы Хрыста і ў кроў на святой плашчаніцы. Гэта час Беларусі настаў, час змагацца, кахаць і маліцца. Многа ці мала дзён мінавала, гаснуць нічы на вадзе. Янка Купала, Янка Купала, Янка Купала ідзе. Адгукніся таму, хто сказаў, што жыве Беларусь і не згіне. Той, хто з 8-га неба упаў, каб прачнуцца у вольнай краіне. Многа ці мала дзён мінавала, гаснуць нічы на вадзе. Янка Купала, Янка Купала, Янка Купала ідзе. Янка Купала, Янка Купала, Янка Купала ідзе. Нас за собою вядзе. Вось на гэтым наша сустрэча закончана. Але на пачатку Леонид Васильевич вас, по-моему, заинтриговал, я просто забыл, что у мяне ёсць такія радкі: мы, беларускія дзеці, самыя лепшыя ў свеце. Я ў гэтым просто перакананы, што нашыя беларускія дзеці, яны і ёсць самыя лепшыя ў свеце. Таму давайте напрыканцы мы праспяваем. Гэта просто 8 радкоў, якія першыя 4 гучаць у інтэрпрэтацыі Леонида Дранько-Масюка, а другія амаль што гэткія толькі ў інтэрпрэтацыі Эдуарда Акуліна.
І гэта просто наш будзе такі песенны дэвіз нашай сённяшняй сустрэчы. Дамовіліся? Толькі спяваем разам усе. Будем спевать? Я первый раз спеваю радок, а вы следом за мной. Мы белорусские дети, самые лепшие в свете, славим на Купаловой мовой, родный наш край Васильковый. Еще раз. Мы белорусские дети, самые лепшие в свете, любим родимую мову, любим читать диасловы. О так, о так, о так, о так. Мы белорусские дети, самые лепшие в свете, любим родимую мову, любим читать диасловы. Молодцы, мы так само вельми любим вас за это. Мне застаецца толькі падзякаць вам за тое, што вы тут сабраліся, за тое, што вы так хораша нас падтрымалі і спявалі і апладзіравалі, і запомнілі падпісны індэкс наша выдання. Апошняя вестка: калі у вас ёсць нейкія грошы з сабой, можна падысці, набыць гэты часопіс на памяць пра нашу сустрэчу і атрымаць аўтографы